А, вось пячатачка на столе стаіць. І гэта чэлендж. Я яго прыймаю. Там нехта ёсць, пайдзі паглядзі. Ідзі, паглядзі. Вельмі цікава. Цікава глядзець. А як забрацца наверх? Опа-пом. Тут ёсць. Ворогу. Прабачце, гэта тут нікога не бачу. Блин. І забілі. Ну, страшную моц. Давайте яго пакладзем хоць прыгожа неяк. Ось, ён тут просто піў сваімі сябрамі. Что, усё? Ты не пойдешь никуда, так? Оп. Ты нічога... Там нічога не было бачно. Оп. Ты нічога не бачыў. Я ждаю просто чыніць гэтыя дзверы. О, блин, прабачце, вы нічога не бачылі. Оп. Нікога няма. Это я просто крануў. Там нічога не было. Вентыляцыя наш лепшы сябар. Вентыляцыя назаўсёды. Доўга жыве вентыляцыя. Слава вентыляцыі. Усё дзеля вентыляцыі. А вось асвятленне не слава. Знішчыць усё. Гэта ж галоўны вораг. Это так і про... А! Халера. Нікога няма. Нікога не... Няма нікога. Халера. Да ні... Што вы? Я нічога не бачу. Я нічога не бачу. Да вы сцеўблі. Няма нічога. Нікога, я згодна. Увогуле нікога. Подумаешь, клон. Оу. Калі ён памірае, мне падаецца, ён крычыць «fuck you». It was at this moment that he knew. He fucked up. Блин. А, прабач. Да нічога, што тут кідаецца? Блин, што? Які монстр? Дзе? Хто пабачыў монстра? Оп-оп-оп-оп. Што вы там заўважылі? Нічога, монстра? Якога монстра? Нікога не было. Што ты бачыў? Не можа быць такога. Я азірнуўся, я гляджу, нікога няма. Там нічога няма. І на што, гэта вось гэтай лямпачка. А, вы што, вы ідзіце адсюль. Блин. Ты што, ты? Нервозныя ўсе. Там нічога няма. Тут тоже таксама няма. Нічога нідзе няма. А! Я нічога не бачу. Ну, бачыце, праверылі? Нічога няма. Тут няма нікога. Ну, так... Што вы папрыдумвалі для сабе? Ой, як прыгожа. І гаворыць, што гэта я мерзкі. О! Нічога там няма. Так, это ключ. О, зараз заўважаюць, зараз. Дзякуй Богу, ты разгарнуўся. А, яшчэ дзверы адчыніліся. І халера з ім. Мы не бачны. Оп. Карысныя моманты карыстання бурштаном. Магчыма, я маю праблему. Не, нічога, нічога. Падалося. Іх істот не існуе, як гобліны. Добра, ствараем клона. Хлопец, куди ти пайшов? Оп, пробачся. Это ладно. Оп, нічого не було. Ну, полезли вниз, ну. Тримається так отсюда. Опа, які моцні руки у нашого гобліна. Так, лезем, лезем. Ага, ось так мені подається. Оп. А, блин. А. Скачок. Блин.
Є ще чоловік. Нікого нема. Нікого нема. Нема нікого. Усім. Усім з усім.